Добрый дзень, шаноўныя слухачы. Сёння ў нашай студыі палітолог Максім Руст і медыааналітык і блогер Алексей Лявончык. Мы абмяркоўваем тэму самага глыбокага крызісу, палітычнага крызісу ў Польшчы за апошнія, магчыма, 20 гадоў. Польскае грамадства вельмі падзеленае, міжнародныя СМІ таксама вельмі моцна крытыкуюць Польшчу. І мы сабраліся тут, каб абмеркаваць, што насамрэч адбываецца ў Польшчы. Ці сапраўды польскі ўрад адыходзіць ад дэмакратыі, альбо мы маем дачыненне толькі з бурай у шклянцы вады. Што ж, гэта тэма нашай сённяшняй дыскусіі. І я хацеў бы перад пачаткам нашай дыскусіі проста паказаць некалькі загалоўкаў з міжнародных замежных газетаў. Напрыклад, гэта публікацыя ў Нью-Йорк Таймс, дзе напісана, што Польшча адыходзіць ад дэмакратыі. Напрыклад, французскія СМІ пішуць пра тое, што Польшча не схіляецца ў бок фашызму. Тым часам вельмі вострая рыторыка назіраецца ў вялікай частцы польскай прэсы. Вось гэтая вокладка, якая ўжо стала знакамітай у польскіх СМІ, у міжнародных СМІ, дзе часопіс «Прост» паказвае Ангелу Меркель і нямецкіх палітыкаў, якія схіліліся над картай Польшчы. Зразумела, што гэты здымак перароблены са здымка часоў Другой сусветнай вайны і Адольфа Гітлера ў атачэнні яго генералу, і такі вельмі цікавы подпіс. Яны зноў хочуць кантраляваць Польшчу. Што ж, некалькі фактаў яшчэ перад гэтым. Пасля скандальных законаў, ці законаў, якія выклікалі вельмі моцную дыскусію, і законаў, якія датычаць Канстытуцыйнага суду ў Польшчы, а таксама публічных СМІ, Еўрапейская камісія аб'явіла пра тое, што яна пачне ўпершыню ў сваёй гісторыі кантроль выканання механізмаў правовой дзяржавы ў Польшчы. Рынкі адрэагавалі на гэта вельмі хутка. 15 студзеня, праз 2 дні, рэйтынгавае агенцтва Standard & Poor's аб'явіла пра тое, што паніжае рэйтынг Польшчы на 1 ступень з ААА да, наколькі я памятаю, ББ+. Так, дакладна. І польскі злоты за адну ноч абваліўся на 15%, калі я не памыляюся. Не 15%. Перад рашэннем СНП стаўка была 4,01, пасля 4,12. Ну, то бок можна лічыць на 3%. Але гэта вельмі істотнае падзенне у прынцыпе, у глобальным рэчы. Любое падзенне валюты больш, чым на 1%, гэта ўжо катастрофа. Ну, я не кажу, натуральна, пра беларускі рубель. Для яго гэта штодзённая рэчаіснасць. Дык вось, шаноўныя сябры, я хацеў бы запытацца, пасля такой доўгага ўступу, я хацеў бы запытацца, ці сапраўды ў Польшчы назіраецца адыход ад дэмакратычных нормаў, ці назіраем мы дзяржаўны пераварот, і ці справядлівыя абвінавачванні міжнароднай прэсы у бок польскага ўрада. Пачнем з Максіма. Перадусім, трэба сказаць, што калі мы хочам размаўляць увогуле пра пагрозу дэмакратыі, то трэба нейкі знайсці тэрмін дэмакратыі. Тое, што зараз адбываецца ў Еўропе, і нават увогуле пад такім найбольш класічным разуменнем ліберальнай еўрапейскай дэмакратыі, то я лічу, што не. Зараз польская дэмакратія, яна пакуль што не знаходзіцца пад пагрозай. Але тое, што робіць польскі ўрад, і тыя законы ён прымае, вось гэта ўжо тэндэнцыі, якія нельга назваць дэмакратычнымі. Таму пагроза няма, але тэндэнцыя яна вельмі небяспечная. Алексей, а што вы думаеце на гэты конт? Ну, я згодзін з размоўцам, трэба знайсці point of reference, то бок пункт таго, які трэба адштурхоўвацца, так? Не буду там заглыбляцца ў дэфініцыю слова дэмакратыя, можна проста скарыстацца таго, што лічыцца дэмакратыя ў нямецчыны, тое, што тут адбываецца, гэта проста непараўнальнае крушэнне інстытутаў права, параўнанне з нямецчынай, бо ў нямецчыне, ў прынцыпе, немагчыма на падставе зачапіцца да чагосьці і скасаваць аж цэлае рашэнне што да суддзяў. Я кажу пра трыбунал канстытуцыйны. Яны 3 прывядуць да подпісу, а 2 заменяць. Але калі размаўляць на тэму наяўнасці сістэмы
процівагаў і балансу і кантролю, я б не казаў, што ў Польшчы адбываецца нейкая такая глобальная катастрофа, таму што гэта не беларускае грамадства, тут шмат цэнтраў сілы, а спляжыць інстытуцыю, у якой няма аднаго цэнтра сілы, гэта вельмі спляжыць краіну, у якой няма аднаго цэнтра сілы, гэта вельмі складана. Тут нават Украіна гэта давяла. Вось хутчэй спляжыцца Беларусь, дзе толькі Менск і ўсё, і адзін клан, так? Але тэндэнцыі самі па сябе, як на мяне, паказваюць, што ёсць нейкае непаразуменне ў фарматах таго, як мае выглядаць дэмакратыя тут і мае выглядаць дэмакратыя ў Еўропе. Ну, і як бы я пра што заўсёды кажу, што ёсць заўсёды моўныя пытанні, ёсць пытанні інтэрпрэтацыі. Я б не назваў гэта настолькі страшным працэсам, але тлумачыцца на публіку пра тое, што вы робіце, ўсё-таки трэба лепш, таму што піяр, які выдаецца ў глобальныя СМІ, очень нехорошо. Вось я хацеў патлумачыць для нашых слухачоў сэнс зменаў у Канстытуцыйным судзе ў Польшчы і таксама ў грамадскіх СМІ. Мы назіраем, на мой погляд, вельмі цікавы прыклад палітычнай барацьбы, калі адыходзячы парламент у прынцыпе парушыў вельмі добрую завядзёнку, калі ён абіраў канстытуцыйных суддзяў пасля таго, як іх тэрмін заканчваўся. У кастрычніку польскі парламент абраў 5 суддзяў Канстытуцыйнага суду, з якіх тэрмін іх знаходжання на пасадзе заканчваўся ў мінулым годзе. Аднак рэальны тэрмін суддзяў скончыўся толькі ў 3 суддзяў, а 2 як бы выбралі на будучыню. І пры гэтым кіруючая тады партыя «Грамадзянская платформа» ведала, што яна прайграе выбары. Фактычна яны сабе хацелі забяспечыць як бы такую пэўную перавагу ў інстытутах на будучыню. Партыя «Права і справядлівасць», якая перамагла ў выбарах, узбунтавалася супраць гэтага рашэння і вырашыла адмяніць выбар усіх 5 суддзяў. Таму пэўныя аргументы былі і ў таго, і ў гэтага боку, а таксама «Права і справядлівасць» пасля таго, як яны прыйшлі да ўлады, скасавалі аўтаномію СМІ, якія належалі да дзяржавы, каб, коротка кажучы, вычысціць кіроўныя органы грамадскіх СМІ, грамадскага радыё і тэлебачання ад кіраўнікоў, прызначаных папярэдняй палітычнай сілай, і збіраюцца зноў-такі увесці гэтую аўтаномію, але пазней. Гэтыя законы выклікалі вельмі моцную крытыку як палітычных апанентаў, так і польскага грамадства. І менавіта яны паслужылі прычынай таго, што Еўрапейская камісія пачала працэс прагляду польскага заканадаўства, зменаў у польскім заканадаўстве. Дык вось, ці мае абгрунтаванне працэс праверкі інстытутаў правой дзяржавы у Польшчы? Ці мае Еўразвяз падставы, каб правяраць Польшчу на прыкметы адыходу ад дэмакратыі? Макс, калі ласка. Ну, тут трэба сказаць, што таксама нашым слухачам адразу патлумачыць, што ў Польшчы менавіта сама дыскусія пра механізмы назірання з боку Еўрапейскага Саюза, яна прадстаўляецца трошкі як бы не ў тым кірунку, якім яна існуе сапраўды, таму што ў Польшчы як бы палітыкі, ну, перадусім палітыкі кіроўнай партыі, яна кажа, што вось, Польша, яна зараз будзе пад назіраннем ЕС, там калісьці гэта была Масква, а зараз гэта будзе Брюссель, но гэта не так, таму што, ў прынцыпе, віцэ-старшыня Еўракамісіі Франц Тымерманс, ён перад тым, як гэтая дэбата ўвогуле пачалася, ён сказаў, што мы перадусім правяраем інстытуцыянальныя механізмы прававой дзяржавы. І гэта перадусім Канстытуцыйны суд, і гэта перадусім гэты закон аб медыях. І таму тут як бы на паставе гэтых хаця б 2 законаў яна абсалютна мае падставу такая праверка, таму што тое, што грунтоўна як бы адбіраюцца такія правы, ну я не кажу чалавека ці грамадзяніна, але тое, што у прынцыпе прынята лічыць дэмакратычным стандартам. Іншыя законы, іх ацэньваць пакуль што даволі цяжка, там, ну, іх ввогуле не трэба пакуль што ацэньваць, ці гэта добра, ці гэта дрэнна, таму што, ну, калі яны ўжо будуць праведзены ў жыццё, тады іх можна будзе ацаніць. Але тое, што зараз адбылося з Канстытуцыйным судом і з закона о СМІ, гэта натуральна на мою думку, патрабуе праверкі. І тут таксама можна Польшчу параўнаць з, ну не ведаю, з Румыніяй, ці з Венгрыяй, ці нават з Балгарыяй. Мы не можам сказаць, што гэта не дэмакратычная краіна, але таксама сказаць, што ўсе механізмы і ўсе інстытуты правядзення
улады ў іх дэмакратычныя гэта таксама было перабольшваннем. Алексей, а што думаеце вы? Я просто хачу такі контраргумент, магчыма, Максіму прадставіць. Людзі, якія абараняюць цяперашні ўрад, кажуць, што ў прынцыпе механізмы выбару уладаў ці дырэкцыі дзяржаўных СМІ у Польшчы цяпер дакладна такія ж, як у Францыі, ці вельмі падобныя да выбару, напрыклад, другога па велічыні дзяржаўнага тэлеканалу у Нямецчыне, што нічога такога, што выходзіла з-па-за дэмакратычныя рамкі, не існуе. Дык вось пытанне, ці сапраўды нешта выходзіць па-за дэмакратычныя рамкі, ці не? Алексей, што вы думаеце на гэты конт? Ну, мне падаецца тут... Добра, давайте я так скажу, што ў прынцыпе фармальна па-за дэмакратычныя рамкі тут нічога не выходзіць. Як на мяне, зараз патлумачуся. Вы задалі яшчэ пытанне майму суразмоўцу, ці абрунтаванае гэта пытанне нагляду, так? Зразумець, што ў прынцыпе Еўропа ўсходняя на захадзе дагэтуль успрымаецца як такая тэра інкогніта. Усё-ткі гэта новая вуня, усё-ткі гэта неўсталяваныя стандарты, і 25 гадоў гэта неўсталяваныя стандарты, і гэта такая добрая нізка палітычных скандалаў, пачынаючы ад Орбана. То бок Орбан ужо добра навучыў захад, што да ўсхода трэба ставіцца з такой асцярожнай паставай. Я патлумачу, Віктор Орбан гэта прэм'ер Венгрыі, які славіцца сваімі скандальнымі адносінамі як да еўрапейскага звязу, так і да палітыкі ўнутры краіны. Фактычна яго называюць такім аднаасобным гаспадаром Угоршчыны. Такім чынам, тое, што зрабіў Орбан, нагадала Еўропе, што змена, яна, ў прынцыпе, можа тэарэтычна быць развернутая назад. Мы маем на ўвазе ліберальную Еўропу, якой куча усталяваных інстытуцый, дзе немагчыма проста ўзяць і пераступіць праз традыцыю, асабліва ў Брытаніі, але ў Нямецчыне таксама, так? Тым больш Нямецчына, які вядома сваёй орднунгам і так далей. Яны, як я казаў ужо, 3 суддзяў подвядуць да прысягі, 2 суддзяў пераабяруць, пагразяць пальчыкам парламенту, які перавысіў паўнамоцтвы, на гэтым скончыцца. У Брытаніі такога традыцыя тыповая, хаця яны там у парламенце адзін аднаго кніжкамі б'юць па галаве. Вось, у прынцыпе, абражаюць адзін аднаго, то бок Брытаніі сварка між прэм'ерам і міністрам унутраных спраў можа быць роўна такая, як тут сварка паміж галавой сенату з адной партыі і прэзідэнтам з іншай партыі. Нічога дзіўнага тут не адбываецца. Нармальны дэмакратычны працэс. Іншае пытанне, што Еўропа пачала на дадатак да Орбана, калі яшчэ Польшча парушыла свяшчэнную традыцыю, як кажа, на дадатак да Орбана, яна проста зразумела, што для яе змена можа, што гэтыя змены, якія адбыліся, яны, в прынцыпе, можа быць і нестабільныя. І гэта Еўропу больш за ўсё засмучае. То бок мова нават не пра дэмакратычны працэс, канкрэтна ў дадзеным выпадку. Мова пра тое, як гэта прэзентуецца на захадзе. Лепш працаваць з піярам. Лепш тлумачыць, што адбываецца ў краіне, лепш праводзіць параўнанні, не казаць, што нас пакрыўдзілі. Мне падаецца вось гэтае пытанне, але канкрэтна піяр, як на мяне, я не ацэньваю як станоўчы. І апошняе, у Брытаніі, на карысці, скажу польскім уладам, у Брытаніі адбывалася роўна тое самае. Некаторыя рашэнні, якія праводзіліся адносна ўцекачоў, выклікалі такую буру абурэння ў сусветных СМІ, што мне падаецца, што спадарыні Мэй трэба было тэрмінова наняць новага піяршчыка, таму што як яны гэта падавалі, гэта было проста страхоцце і жах. Вось менавіта вы ўжо апярэдзілі мяне з маім пытаннем, ці маюць палітыкі, якія адказваюць за лёсы краіны, як бы так сказаць, выказвацца ці уступаць у канфлікты, атакаваць суседнюю дзяржаву, тут мы кажам пра Нямецчыну, ці журналісты, напрыклад, якія падтрымліваюць пэўную палітычную опцыю. Ну, ці гэта сапраўды адказная палітыка публікаваць менавіта вось такія вокладкі, але з іншага боку, з боку еўрапейскага, ці адказна публікаваць у найбуйнейшым, з адным з найбуйнейшых газетаў, напрыклад, карцінку Польшчы, дзе з-пад контура Украіны выпаўзаюць змеі, так? Вось ці рыторыка, якую выкарыстоўваюць органы, там, ці палітыкі ў еўрапейскім звязе і ў Польшчы, яна сапраўды адпавядае стандартам палітычнай карэктнасці і, як бы так сказаць, палітычнай адказнасці за лёсы сваіх краінаў, за эканомікі. Ну, калі зараз увогуле казаць пра ўзровень менавіта такіх палітычных дыскусіяў, то я лічу, што эпоха менавіта такой паліткарэктнасці, яна ў Еўрасаюзе прынамсі сканчаецца, таму што вельмі шмат нестабільных працэсаў, вельмі шмат пагрозаў з усіх бакоў. Але тое, што адбываецца менавіта ў медыях, і тое, што менавіта суразмоўца мой падкрэсліў, што піар і медыа яны вельмі важныя, гэта так, таму што зараз кожная вайна, і таксама нават вайна такая звычайная, як канвенцыянальная
рэальная вайна на зямлі, яна больш адбываецца ўжо не проста праз, не ведаю, праз зброю, яна адбываецца менавіта ў медыях. І таму гэта ўсё пераходзіць туды. Калі мы паглядзім таксама на і на еўрапейскія СМІ і на СМІ кожных з краін Еўрапейскага Саюзу, это таксама, ну, гэта відавочна проста голым вокам, нават той, хто не эксперт, ён бачыць, што з кожнага боку ёсць нейкае сваё лобі. Ацэньваць гэта, ці гэта добра, ці гэта дрэнна, мне падаецца, гэта як бы у цяперашняй сітуацыі гэта не так істотна, як казаць пра тое, проста у каго больш будзе такой сілы прабіцця. Ёсць лобі еўрапейскае, ёсць лобі фінансавае, ёсць лобі стрикта палітычная. Зараз вось указаліся, по-моему, у газетах у Financial Times і таксама у Палітыка таксама праспансараваныя праз польскае права і справядлівасць праз партыю таксама артыкулы. Можна казаць, што гэта, ну, я не ведаю, што гэта неадпаведна, што гэта як бы праплочана, але так робяць усе. Ведаеце, вось мне акурат прыйшла ў галаву такая асацыяцыя, да? Што за апошнія 4 гады ці 8 гадоў без розніцы на захадзе Польшча, у прынцыпе, СМІ дамінавала толькі ў адным выпадку — мігранты. Кропка. Да гэтага, я прашу прабачэння, ні ў якім рэчышчы, яна ўспрымалася як такое ціхае балота, дзе ўсё ідзе па плану. Дзе ўсё добра, гэта як прыклад можна паказаць. Як прыклад, менавіта, дзе ўсё ідзе па плану, дзе ўсё файна, і ўсе выдыхнулі, думалі, адной праблемай менш, краіна змяняецца. Окей, але мы размаўляем пра дэмакратычныя краіны, а балота можа быць толькі ў недэмакратыі. Это вось як у Беларусі, там балота, у сэнсе, што мы глыбока, там ўсё адбываецца пад роўнядзю, а роўняць яна роўняць, там ніякіх бурбалак няма. Гэта прыкмета смерці, в прынцыпе, смерці нейкай палітычнай публічнай жыцця, так? А тут раптам усё ўзбухнула, і на захадзе палічылі гэта смерцю дэмакратыі. Гэта некарэктна, як на мяне, у прынцыпе, падаецца, таму што тое, што адбывалася ў Польшчы цяпер, у Брытаніі адбываецца нон-стоп усе кадэнцыі парламенту, асабліва з апошніх выбараў з гэтым рэферэндумам. Чаму Брытанію, для слухачоў, вы ж магу патлумачыць, што я там палову часу жыву. І ўсе прызвычаіліся, што ўсходняя Еўропа павінна быць сядзець роўна на месцы і слухаць тое, што кажуць ім дзядзі з заходняй Еўропы. Напрыклад, ну, бо стваралася такое ўражанне, што не было ў СМІ заходняй Еўропы, апроч Орбана, і тое Орбан заняў пазіцыю, нас пакрыўдзілі. У сэнсе, ён заняў пазіцыю, нас пакрыўдзіла заходняя Еўропа, таму я буду рабіць, як хачу. А тое, што як бы Польшча зараз з'яўляецца на медыйнай мапе, гэта нармальна, гэта якасна, гэта нармальны працэс. Чым больш яна будзе займаць, тым больш навагі будзе мець у развязе. Але гэта не скасоўвае мои слова пра тое, што піяр павінен быць адэкватным, таму што піяр — гэта ўжо нават не колькі палітыка, гэта пытанне грошаў. А грошы — гэта зусім іншая рэч. Яны не любяць кепска выражаных мысляў. І таксама, калі можа тут дадаць, гэта тая дыскусія, якая адбываецца ў Польшчы, яна пайшло такім рэчышча, што менавіта палітыкі тых краінаў, якія заўсёды як бы былі такімі фобіямі прадстаўлены Польшча, напрыклад, гэта нямецкія палітыкі, гэта яшчэ нейкія, гэта палітыкі прадстаўнікі гэтых краінаў. Але фармальна таксама трэба памятаць, што так выступаюць у працэсе гэтага кантролю выступаюць прадстаўнікі Еўрапейскага Саюзу. І тут нават польская еўракамісар, яна таксама выступіла як бы супраць Польшчы. І гэта праз уладу ў Польшчы падаецца так, але яна выступае ад імя Еўрапейскага Саюзу, а не ад імя канкрэтнай краіны. Зразумела. Такім чынам, вось падсумоўваючы гэтую частку нашай дыскусіі, мы можам сказаць, што мои суразмоўцы лічаць пра тое, што еўрапейскія інстытуцыі мелі права пачаць працэс прагляду, так, працэдуру правовой дзяржавы ў Польшчы. З іншага боку, ніякіх асаблівых пагрозаў дэмакратыі тут няма, але ёсць тэндэнцыі, якія небяспечныя. Прычым гэта досыць рутынны працэс, я таксама дадам, што нічога, пакуль што гэта эвалюацыя, гэта ацэнка, яна можа доўжыцца гады, ну, умоўна кажучы. За гэты час можа нешта змяніцца. Я не перабольшваю, еўрапейскія працэсы, у прынцыпе, вельмі даўжэзныя. Так, і яны абавязаны, бо гэта закон, яны абавязаны пачаць працэдуру. Яны да Брытаніі гэтую працэдуру пачалі, калі б там пачалося нейкая заварушка. Ну, я ўвогуле прыдумалі з погляду на Венгрыю, так, толькі што пакуль не перанялі, тады не маглі пачаць. Але калі палітычна паглядзець, можна амаль да кожнай краіны з той часткі Еўропы можна распачаць. Гэта можа быць і Венгрыя, пасля гэта можа быць спакойна Румынія, гэта можа быць Балгарыя. Ну і так можа проста ісці, таму што гэта так, гэта пачатак, ну, пытанне, як гэта ўсё скончыцца. Проста Польшча настолькі вялікая, як бы краіна настолькі важная ў параўнанні з іншымі, як рынак, таму тут гэта пачаўся гэты працэс вельмі хутка. І вось другі вельмі важны пункт нашай дыскусіі — гэта тое, што мы прыйшлі да высновы, што кожны палітык, які выступае ад імя сваёй дзяржавы, які выказваецца ў адрас іншай дзяржавы, павінен памятаць, што ягоныя словы
маюць нават фінансавае выражэнне. Кожны павінен вельмі моцна адказваць за свае словы. І апошні, у нас засталося літаральна 5 хвілін. Ці маглі б вы акрэсліць, якія будуць вынікі дадзенай кантролі і як гэта адаб'ецца, напрыклад, на эканоміцы Польшы, на яе пазіцыі ў стасунку да Беларусі, напрыклад? Максим, калі ласка. Калі казаць пра гэтую працэдуру, яна ўвогуле застасоўваецца першы раз, потому что недавно только приняли. И самое страшное, что может отбыться формально, это то, что называется у брюссельских кулуарах ядерная зброя Европейского Союза, это то, что Польша позбавить голосу у Совете Европейского Союза, який з'являється якби найбільш таким важным органам самого Европейского Союзу. Але каб да гэтага дайшло, таксама павінна, каб гэта ўсе краіны з гэтым пагадзіліся. А у прынцыпе тая самая Венгрыя, яна сказала, што яна якби Польша будзе падтрымліваць, таму што і тут якби наўрад ці да гэтага дойдзе, ёсць яшчэ іншая працэдура праз еўрапейскі парламент, а якби не буду углубляцца ў гэта, проста самае галоўнае тое, што фармальна можа адбыцца, самае страшнае гэта, што Польша пазбавіць права голаса ў Савеце ЕС. Але тыя санкцыі я таксама лічу, што іх непасрэдных не будзе. Але тое, што можа адбыцца больш беспасрэдна, вось гэта ўжо якби больш важна, таму што ёсць, напрыклад, нейкія еўрапейскія гранты. Гэта ўсе інфраструктуральныя сродкі, і іх ужо просто по палітычным рашэнням без асаблівых нейкіх кансультацыяў могуць, напрыклад, альбо для Польшы скараціць, альбо Польше ўвогуле не даць, альбо сказаць, а вось давайце, таксама гэта як было на прыкладзе, не ведаю, ў Грэцыі, то што там давалі, як хацелі, а вось зараз якби расхлёбваюць, як гэта адбывалася, сказаць, а мы вось вам не дамо. І гэта могуць быць і эканамічныя такія санкцыі, якія будуць не наўпрост ісці з Еўрасаюза, але якія будуць сігналам, што калі вы не будзеце ў такім кірунку ісці, проста у вас будзе менш грошаў. А для кіроўнай партыі гэта таксама пагроза, таму што, добра, мы можам абяцаць, гэта ўвогуле ў Еўропе зараз такая тэндэнцыя, добра, мы не хочам быць свабоднымі, але мы хочам бяспекі, мы хочам быць багатымі. І вось калі гэтая рыторыка ўжо не апраўдаецца, што калі мы будзем, можа, і бяспечныя, але мы будзем і не свабодныя, і не багатыя, гэта таксама ўжо будзе менавіта ў бліжэйшай перспектыве праблема для кіроўнай партыі, таму што зараз тое, што яе якби ёсць такі вынік даволі высокі, якби яе, можна сказаць, любіць, але гэта пачатак заўсёды, якби калі ёсць дэмагогія, так, мы зробім ўсё вельмі хутка, але калі вось пабачыцца, што ўжо, а вось у мяне ўжо менш грошаў, і я не магу таго, і людзі ўжо пачнуць, я думаю, іначай рэагаваць. Калі яшчэ магу літаральна 10 секунд сказаць пра тое, што якби мы ацэньваем тое, што партыя зараз робіць, не дрэнна, але можа не вельмі добра, тое, што яна зараз перадусім зрабіла, гэта тое, што яна змагла змабілізаваць той інерцыйны патэнцыяльны электарат, які ўвогуле палітыкай не цікавіўся. І ён проста, гэта людзі, якія не займаліся палітыкай, яны пачалі выхадзіць на вуліцу, тое, чаго не было ў Польшчы вельмі даўно. І гэта вельмі для Польшчы цікавае пытанне, што з гэтым будзе адбывацца далей. Дзякуй. Я хочу толькі дадаць, што пакуль гаворка ўвогуле пра нейкія фінансавыя абмежаванні не ідзе, і толькі Еўрапейская камісія будзе правяраць некалькі месяцаў само заканадаўства. Якби ідзе гаворка пра фармальнае спраўджванне заканадаўства, так што, можа, магчыма, Максим, вы намалявалі крышачку, на мой погляд, такую чорную карціну, я спадзяюся, што да яе не дойдзе. Але пытанне, як будзе выглядаць польская эканоміка у святле сённяшняга крызісу, у святле праграмы, напрыклад, праграмы, якую прапануе цяперашняя кіроўная партыя, і як будзе выглядаць пазіцыя Польшчы ў рэгіёне праз пару гадоў? Што датычыць стаўленне Польшчы да Ўкраіны і Беларусі пры партыі «Права і справядлівасць», тут якби ўсё вельмі прадказальна. Як гэта было пры папярэдняй кадэнцыі гэтага пісаўскага ўраду, так і будзе цяпер. То бок гэта моцная пазіцыя, моцная падтрымка, як на мяне, як я беларус гэта ўспрымаю, так, гэта моцная падтрымка апазіцыі, назовем гэта грамадзянскай супольнасці, не апазіцыі, прашу прабачэння, гэта ўжо занята. Моцная падтрымка грамадзянскай супольнасці ўсяго дынамічнага versus супраць лукашэнкаўскага стабільнага балота. І яна будзе больш выразнай, больш дэклараванай, магчыма, больш неэфектыўнай, а менавіта больш такой паслядоўнай у параўнанні з тым, што надавала ПО, бо ПО відавочна нешта рабіла, але было незразумела. Грамадзянская платформа. Так, грамадзянская платформа нешта рабіла, але было незразумела, што яна робіць, таму што яна зноў такі пытанне піару не артыкулявала, яна і Расію не хацела пакрыўдзіць, разумееце? У гэтым пытанні ПіС, ён больш
выразны, паслядоўны, і тут як бы я не маю ніякіх сумневаў, могуць бы, конечно, спрэчныя агульныя пытанні гісторыі, улічваючы рыторыку на абодвух баках, яны будуць вострымі, мягка кажучы, але у суседзяў заўсёды вострыя пытанні гісторыі, нічога не бачу, гэта просто трэба абмяркоўваць. А вось з эканомікай пытанне ўсё-таки выглядае як на мяне горш. У развязу ўсё-таки гэта ў першую чаргу эканамічная юнія, это эканамічная унія. А калі мы размаўляем пра польскую фінансавую стабільнасць, Польша вырасла за кошт вызвалення эканомікі, перакшталчвання на капіталістычныя рэйкі, назовем гэта так, і далейшага далучэння да гэтага клубу вялікіх дзяржаў, атрымання дапамогі. Пры гэтым ясна, што тут людзі працавалі самі, ім проста была дадзеная магчымасць працаваць і дадатковыя грошы, каб быстрэй узровень падняўся да агульнаеўрапейскага. А ясна, што хутчэй за ўсё ніякіх, калі не будзе ніякіх тэктанічных зрухаў, ніхто не будзе скасоўваць Польшчы фінансавання. Прэцэдэнты былі прэцэдэнты. Напрыклад, Швайцарыя, якая прагаласавала за квоты для грамадзян ЭЗ на асядленне ў гэтай краіне, раптам зразумела, што яе дыскваліфікавалі з удзелу ў эканамічным праграме, не памятаю, як ён называецца, яе вывелі з асацыяваных краін, трэці ўзровень называецца не свае, у сэнсе не свой. Это азначае, што летась было 3000 швайцарскіх навукоўцаў, якія атрымалі гранты паводле гэтай праграмы. Колькі сёлета будзе, калі яны заправадзяць гэты закон, ніхто не ведае. І Швейцарыя ўжо трасе, бо гэта як бы асноўны рынок. Файман, канцлер немец, што заяўляе? Няма ўдзелу ў размеркаванні ўцекачоў, няма грошаў. Гэта найбольш радыкальная пастава. Ясна, што ёсць працэдуры прыняцця рашэння ОЭЗ, але я маю на ўвазе, што тэндэнцыя ў прынцыпе ёсць. Яна не спраўдзіцца ў хуткім часе, але тэндэнцыя ёсць. І калі унікаць на 5 вось такого па лініі там Польшча, ўсходняя Еўропа, заходняя Еўропа, трэба просто нармальна артыкуляваць тое, што мы робім. Тое, што мы робім, гэта не праблема для дэмакратыі. Гэта рабіла ІПО перад гэтым. Гэта перакшталчвала грамадскія медыа, умоўна кажучы. Так? Гэта рабілі і папярэднія ўрады. Тое самае адбываецца ў Брытаніі. Вось паглядзіце. Але не выставляць, як Орбан, не выставляць сабе апазіцыі цэламу свету. Бо галоўнае это прычым не ў том, што робіцца. Галоўнае гэта падаецца, як гэта ўспрымае свет. Апошняя моя, як падаецца, катастрафічная абсалютна рэч, якая адбылася, і гэта была катастрафічная. Заява, не памятаю, падаецца, спадара Вашчыкоўская, заява пра тое, што Польшча не возьме удзел у размеркаванні уцекачоў, і яна адмаўляецца пры, в сэнсе, не шануе рашэнне папярэдняга ўраду. Праз роўна 3 хвіліны гэта было ў лідарах на Твітары. Праз роўна 3 хвіліны. Рэйтар усе паднялі на Гардзіяне, на Эканамісце, это былі дыскусіі з экспертамі на тэму «Ого, папярэдняе рашэнне не выконваецца». Спадар Вашчыкоўскі потым паправіўся, ён сказаў, мы павінны іх спраўдзіць, але мы іх прымем. Але гэта ўжо ніхто не пачуў. Зразумела. І калі пра Беларусь таксама я не паспеў сказаць, я можа як бы не магу згадзіцца да канца з размоўца, таму што я думаю, так, палітыка ПіС увогуле ва ўсходнім кірунку яна будзе больш паслядоўная, але яна будзе паслядоўная, мне падаецца, на словах, яна будзе больш радыкальная, больш выбудаваная, больш паслядоўная, але ў Польшчы у той сітуацыі, якім зараз знаходзіцца сама і Польшча, і сам Еўрасаюз, казаць пра тое, у Польшчы зараз проста столькі праблемаў сваіх, і тыя, якія могуць патэнцыйна наступіць, я думаю, проста ім будзе... Да Ўкраіне так, таму што гэта беспасрэдная пагроза. Але да Беларусі мне трудна прадказаць тое, што яна будзе інтэнсіфікаваная. Таму што проста як бы рэальна праблемаў такіх, якія трэба вырашаць зараз, у Польшчы больш. Дзякую нашим гасцям за размову. Размова была вельмі цікавая і канструктыўная, і спадзяюся пабачыць вас яшчэ раз у нашай студыі. Всего найлепшае. У нашай студыі былі палітолог Максім Руст і блогер і медыааналітык Алексей Лявончык. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй за ўвагу.